Гэта першая выбарчая кампанія ў Беларусі пасля 2020 года. І да свайго адзінага дня галасавання, што мае адбыцца 25 лютага, рэжым падыходзіць па цалкам выпаленым палітычным поле. Няма нават і намёку на тое, каб нехта быў па-за сістэмай. Пра асаблівасці без выбараў Уладзіслаў Корсак. Выбары пад знакам дружка і аўтамата. Сілавікі Лукашэнкі бадзёра рапартуюць пра поўную баявую гатоўнасць да гэтак званага адзінага дня галасавання. Між тым беларусаў працягваюць пужаць, цытата, беглая апазіцыя, якая што толькі не робіць, каб сарваць лёсавызначальную для краіны падзею, выбары ў палату прадстаўнікоў і мясцовыя органы кіравання. Прапаганда рэжыму штампуе адмысловыя выданні, у якіх, напрыклад, апавядае, як праваабарончы цэнтр «Вясна» нібыта самавольна залучыў больш за 600 беларусаў у спіс, уявіце сабе, назіральнікаў за выбарамі. Вот это поворот! Працоўныя ж калектывы ў адзіным парыве на загад, цалкам капіюючы, а ў нечым нават перасягаючы найлепшыя практыкі савецкага часу, здымаюць самаробныя агіткі. У іх фальшывая радасць і энтузіазм, ды гучныя заклікі ісці на адзіны дзень галасавання. Мы говорим, любая цветная революция – зло. Апазіцыйных партый у Беларусі фармальна не існуе, а рэдкім незалежным кандыдатам з пагрозамі адмаўляюць у рэгістрацыі. Апошняе добра відаць на прыкладзе былога старшыні зліквідаванай летась у ліпені партыі «Зялёныя» Змітра Кучука. Зміцер Кучук, ён вылучыўся ў палату прадстаўнікоў, нават не паспеў прыняць удзел у зборы подпісу, яго выклікалі в КДБ, яго папярэдзілі, што будуць узбуджана крымінальная справа за парушэнне заканадаўства і так далей. Замест альтэрнатывы маем цалкам выхалашчаны пул удзельнікаў гэтак званых выбараў, асобы ад 4 праўладных партыяў, шмат вылучэнцаў ад сілавікоў, пракуроры, следчыя, вайскоўцы, побач ідуць прапагандысты, піянеры-пераросткі з БРСМ і чыноўнікі, якія даказалі сваю вернасць рэжыму. Рэжым Лукашэнкі робіць усё магчымае, каб ніякіх сюрпрызаў не было, прынамсі да наступных выбораў, так званых выбораў прэзідэнта. Потому что все, что зараз робіцца, уключна с этим адзіным днём галасаваннем, с так званым абраннем, а дакладней перапрызначэннем альбо прызначэннем дэпутатаў палаты прадстаўнікоў і мясцовай выбарчай кампаніі трэба разглядаць у кантэксце будучых прэзідэнцкіх выбараў. Будучай прэзідэнцкай кампаніі. Лукашенко страшна напужаны падзеямі 2020 года. Усё гэта ў той ці іншай ступені знаёма беларусам і з папярэдніх аналагічных выбарчых кампаніяў. Аднак ёсць і выразныя адрозненні. У 2016-м, напрыклад, было агулам 630 вылучэнцаў, а колькасць незалежных ад улады кандыдатаў – сотні чалавек. Так, не ўсіх у выніку зарэгістравалі, а ў той парламент прайшлі толькі 2 апазіцыйныя кандыдаткі – кіраўніца таварыства беларускай мовы Алена Анісім і Ганна Канапацкая ад аб'яднанай грамадзянскай партыі. У 2019-м у палатку апазіцыі ўжо не пусцілі, аднак падчас выбарчай кампаніі мелі 703 вылучэнцы, сярод іх больш за 200 незалежных. У іх была магчымасць правесці сур'ёзную агітацыйную кампанію. І гэта была такая, можа быць, вот такі невялікі кавалак свабоды на гэтых пікетах праз незалежных кандыдатаў, праз выступы на тэлебачанні, глыток свабоды, которые беларусы, беларускія грамадзяне маглі атрымаць падчас гэтых выбарчых кампаній, дзякуючы незалежным кандыдатам. Сёлета ж толькі 298 вылучэнцаў. Бальшыня ідзе ад праўладных партыяў. Незалежных кандыдатаў няма увогуле. Не будзе і незалежных назіральнікаў. Другого нам не дано. Частка рэжымных прызначэнцаў на гэтых выбарах можа пазней увайсці ў склад усебеларускага народнага сходу. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Эх, былі часы, пытанне, ці вернуцца і калі вернуцца. У маёй студыі спадарства з'явіліся Еўген Дудкін, Алесь Лагвінец, Мікалай Маслоўскі. Вітаю, спадарства, усе вы кандыдаты некалі на выбарах. Хтосьці 2016-го, хтосьці 19-го года. Спадар Алесь, вы ўвогуле ў шмат якіх кампаніях, ветэран, можна сказаць, удзельнічалі. Што, калі глядзіце на сённяшні лукашэнкаўскі фарс, вы як чалавек, які найдаўжэй у гэтым ва ўсім? Ну, гэта не выбары, зразумела. Гэта нават не імітацыя, бо ў нашы часы была імітацыя. У нас таксама выбараў не было, таму
скажем, у 2016 годзе я сам збіраўся просто зняцца, правесці кампанію, карыстаючыся з магчымасцю, і потым сам зняцца. Рэжым просто не дазволіў, яны мяне не зарэгістравалі нават да моманту агітацыі. А так, гэта просто рытуальнае дзеянне, гэта не выбары, і у нас сітуацыя змянілася, гэта ўжо не дыктатура, скажем так, імітацыі, кааптацыі альбо хлусні, гэта дыктатура страху і тэрору. І тут, як у Савецкім Саюзе, то бок у людзей, якія у Беларусі, выбар такі просты. Або ты не ідзеш, ты паказваеш, што ты не згодны, або ты ідзеш, все адно твой голас ніхто лічыць не будзе. Там гэтыя кандыдаты, якіх прызначылі, ну, это, можна сказаць, кандыдаты кастраты, яны ні на што не здольныя. Так? Яны нічога не будуць вырашаць, і нават публічна ўздымаць якіясьці пытанні, вострыя задаваць пытанні і казаць пра значныя праблемы, гэта вельмі небяспечна, мне так падаецца. І таму сітуацыя такая вельмі стэрыльная і шмат у чым безнадзейная. Спадару Мікалай, спадару Яўген, вы ўжо ішлі на выбары ў 2019 годзе. Гэта апошняя парламенцкая кампанія, якая была ў Беларусі. Чаму ішлі, калі, як кажа спадар Алесь, ну, усе гэтыя гады не было ніякіх выбараў? З чым вы ішлі, напрыклад, спадар Мікалай? Я шоў не таму, што лічыў, што нехта будзе там па-сапраўднаму гуляць у гэтыя выбары, усе разумелі, што ніхто лічыць галасы не будзе, але ў мяне была Марія Васілевіч, гэта красуля Лукашэнкі, я абзваніў усіх нашых палітычных блогераў, мы пашлі каб на Ютубе, скажем так, паквітацца з Марыяй Васілевіч. І распавесці беларусам, як усё это адбываецца. Мы пыталіся ў выніку Васілевіч у парламенце. Не, але ж беларусы глядзелі за ўсей нашай гэтай історыі, вось як збіралі подпісы, рабілі правакацыі, як там в засадзе сидзелі гэтыя мянты, як нашы пікеты былі, як п'яны падыходзілі, там нейкія правакацыі рабілі, гэтыя цёткі с начосамі выбарчай кампаніі, мы это все транслируем в прямом эфире. То есть беларусы, вот я лічу, што 20-й год таксама это быў нейкі такі разагрэў у 19 году, калі беларусы уцянулись у гэту кампанію. Прычым ты ж депутаты, там Вінярскі шоў са мной па округу, да, там іншыя вядомыя беларускі. Ну, все ведалі, што никакіх выбараў няма, але трэба было гуляць. Я хочу вельмі так дадаць, да, вось то, што уже казаў спадар, што у Телеграме была такая добрая нарэзка усіх гэтых кандыдатаў, якія зараз ідуць. Да, якія кажуць фактычна адны тыя ж словы. Такое, адны. То есть раней былі лукашысты і былі такія кандыдаты, а зараз адны клоны. Разумееце, калі вось выбары можна неяк так параўнаць з чалавекам, дзе павінна быць галава, рукі, ногі, страўнік, дупа, да, то зараз засталіся клоны і дупа. Ну, вот снег так. Вы, спадару Яўген, у 2019 з якімі надзеямі ішлі? Наша была задача гэта узняць, наперш, сацыяльныя праблемы, якія былі ў нашым мікроне Альшанка ў Гродна. Это працяг кампаніі мясцовай 18 года. Па-другое, паказаць людзям, наперш, маім сверстнікам, бо яны зацікавіліся, чаму малады хлопец, той, які вырас з імі, хадзіў у школу, выступая по тэлебачанню, там рознікі ўлёткі, нам трэба было паказаць, што іх кандыдаты ад улады, яны ні на што не здатныя. І вось такі быў прыклад, калі быў запіс дэбатаў, і я прынёс 5 законапраектаў ад БХД. І вось падняў гэтыя 5 тэчак, можа быць, не 5 тэчак, але там былі 5 законапраектаў на 3 тэчках, і паказаў, глядзіце, у нас ёсць ужо гатовы законапраекты, мы гатовы прынесці для таго, каб абмяркоўваць тое ж, каб была будучыня Беларусі. Беларусы гэта ўсё разумеюць, да, але праблема ў іншым. Праблема ў тым, што праз кампанію можна гаварыць о праблемах і паказваць, якая мусіць быць палітыка, а не тое, што людзі гавораць аб агульным нібыта дабры, так, для людзей, а насамрэч гэта пшык, нічога. І фактычна, праз публічнасць мы паказалі, што яны не здатны ні на што кандыдаты, у іх нічога няма. Это самае галоўнае, паказаць вось праз гэтую кампанію, якая была то, што сказаў, да? Да, мы згаджаліся на ўдзел, да? Мы згаджаліся, але мы разумелі, што мы можам паказаць параўнанне, што ёсць яны, што у іх няма альтэрнатывы, крокі на развіццё. Але пры гэтым гэта яны утрымліваюць гэтую ўладу, і каб гэтага не атрымалася, хаця тут справа не толькі ў гэтым. Святлана Ціханаўская, ейны дарад Сафрана Квячорка тлумачыць, чаму беларусам ні ў якім разе нельга ісці на выбарчыя ўчасткі. Давайте паслухаем.
Дарагія сябры, будьце пільныя і не дайце сябе падмануць. Пазбягайце ўдзелу ў рэжымных мерапрыемствах. А тое, што будзе адбывацца ў Беларусі ў 2024 годзе, гэта без выбары, гэта не зменіць абсалютна нічога, і таму навошта укладывацца, ахвяраваць, можа быць, так, сабой у гэтыя бязвыбары. Не мае ніякага сэнсу, ні на што гэта не паўплывае. Все тыя, хто зараз удзельнічаюць у гэтых выбарах, балятуюцца, будуць прызначаныя ў парламенце мясцовыя саветы, яны становяцца саўдзельнікамі злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. У той момант, калі рэжым вядзе гандаль беларускім суверэнітэтам, дапамагае Расіі ў злачыннай вайне супраць Украіны, тыя, хто сябе назавуць ці будуць прызначаныя дэпутатамі, становяцца таксама злачынцамі. Таму мы заклікаем вас не ўдзельнічаць у выбарчым фарсе, а калі вас прымусяць, загоняць на выбарчыя ўчасткі, то галасаваць супраць усіх. Не ісці, не ўдзельнічаць, пры гэтым спадарваліся вы гаварыце пра тое, што спісы то відавочныя, той, хто не прыйдзе. І гэта прамы удар таксама для гэтых людзей. Можа быць, нельга выключаць такую магчымасць, што рэжым потым будзе спраўджаць. І я думаю, што людзі пра гэта таксама думаюць. То бок, калі у тыя такія, можна так сказаць, вегетарыянскія, не такія рэпрэсіўныя часы, хаця там таксама былі рэпрэсіі, людзі маглі спакойна не хадзіць, і вядома было, чаму я, напрыклад, збіраўся здымацца, я хацеў быць з большасцю маіх выбарцаў. Вядома было, што ў буйных гарадах, пачынаючы там з 2000-х, пачатку 2000-х гадоў, выборы ніколі не адбываліся. Мне за 50% реально люди ходили голосовать. Потому что просто яны не бачили ніякого сенсу. На дэтэрміновым галасаванні ўсё гэта накручвалася і накручвалася. Не толькі дэтэрміновае, а дакідвалі, і потым пачалося яшчэ, і гэта было і ў 12-м, потым і ў 16-м годзе. Просто яны дакідвалі там, і карусельчыкаў запускалі, просто каб паказваць яўку. Рэжыму важна, як і ў савецкія часы, паказаць, што яўка – гэта элемент легітымнасці рэжыму. То людзі ідуць, значыць, давяраюць. Так? І гэта вельмі важна. У тыя часы можна было рабіць пэўныя рэчы падчас кампаніі, так, можна было рабіць пэўныя асіметрычныя рэчы, каб проста параздражняць рэжым, паказаць сваю пазіцыю, але урэшце рэшт зразумела, што рэжым не збіраўся, і нават зараз ён не будзе лічыць галасы, пры тым, што там нібыта і адзін і другі кандыдат, калі там па два кандыдаты, яны цалкам лаяльныя, адабраны, наперад адабраны. Сам прынцып таго, што лічыць галасы, паказаць, як гэта працуе, супярэчыць логіцы рэжыму. І таксама вельмі важны момант, хацеў бы аспрэчыць тое, што казалі, прайшлі дэпутаты ў 16-м. Не. Трэба называць рэчы сваімі імёнамі. У 16-м годзе... Дазволілі прайсці? Не. Іх прызначылі. Іх прызначылі. Яны не выйгралі. Іх прызначылі, яны пагадзіліся. Гэта была кааптацыя. Іх прызначылі, яны пагадзіліся гуляць, думалі, што мандат штосьці дасць, а яны пагадзіліся гуляць па правілах рэжыму. І рэжым гэта рабіў, зразумела, толькі са страху перад Расіяй і выкарыстоўваць для таго, каб гандлявацца з захадам. Кропка. І просто зараз таксама гэта можа быць небяспечна, калі людзі, магчыма, калі людзі свядома не пойдуць. Зразумела, што заклікаць не ісці ўнутры Беларусі гэта небяспечна. У 16-м годзе я мог сабе дазволіць, хаця была тады адміністрацыйная адказнасць, так, мы клеілі паўсюль стікеры не хадзіць на выбары. Яны на гэта скрозь пальцы глядзелі, так, таму што ім трэба было прыгожая карцінка для захаду. Калі была яўка ў 2020-м, то тут не трэба было нікога пераконваць. Усе бачылі гэтыя агромныя чэргі, усе бачылі белыя стужкі на руках і таксама скручаныя пэўным чынам бюлетэні. Спадару Мікалае, ці ісці на выбары? Я лічу, што не. Я лічу, што не. Калі прымушаюць ісці, але не атрымоўваць асалоды, разумееце. Да? А так само не ісці. Чаму 19-й год трэба было ісці на выбары? Гэта была камісія, была такая цікавасць, каб сабраць аналітыку. Я тады уже пасля гэтай выбарчай кампаніі аказаўся ў аб'яднёнай грамадзянскай партыі, і потым вместе з Нікалаем Козловым мы зрабілі аналітыку по 19-му, по 18-му году, или ранее там было, по составу этих избирательных комиссий. И оказалось, что 20-30% только менялись гэтых лукашистов, а все остальные вот там. И целый участок, там, например, там контролировала компания
там Белавія, да, гэтыя там некалькі участкаў, там некі завод Пры кантраляваў. гэтым выбіраюць яны сваё кіраўніцтва найчасцей так. на гэтых участках, Так. што дастаткова цікава таксама у гэтым ва ўсім выглядае, калі назіраеце за гэтым усім. Па сутнасці ўжо ўсё вырашана. То калі гэта бяспечна, то хутчэй за ўсё навошта туды ісці. Але ці апазіцыя ў гэтай сітуацыі, дэмакратычныя сілы зрабілі ўсё, каб паінфармаваць людзей? Як вы бачыце, спадару Яўген? Ёсць, конечно, крокі, якія робяцца. Адзінае, што мне здаецца, вельмі важна самім партыям, арганізацыям палітычным абмяркоўваць гэта і публічна пра гэта заяўляць. Бо палітыкі, наперш гэта адказныя людзі за народ, бо яны прапануюць народу пэўныя крокі і нясуць за гэта адказнасць. Галасаваць, напрыклад, Анатоль Лябедзька ўвесь час прапануе такі іхны праект «Яська гаспадар». Кажа, што гэта той дэпутат, які ёсць у інтэрнэце, якому можна задаваць пытанні, і за яго можна прыходзіць аддаваць свой голас. Але ж, прабачце, ласка, пытанне бяспекі. Я ўпэўнены, што самае важнае зараз для беларусаў гэта пытанне бяспекі. Чаму? Таму што калі мы кажам чаку не хадзі, гэта пытанне маралі. Так, але калі пытанне таго, што чалавек не пойдзе на выбары і спісы праверыць, хто не прыйшоў, не распісаўся, не ўдзельнічаў у выбарах, мы тады несем адказнасць за гэтага чалавека, бо мы як палітыкі прапануем варыянт. І мне здаецца, я упэўнены, калі мы кажам о маралі, то бок не хадзіць на выбары, то з другого боку мы мусім яшчэ нагадаць, што калі ёсць пагроза жыццю і здароўю, то бок палітычных рэпрэсій, ласка, як тыя яўрэйскія салдаты, не падвяргайце сваё жыццё і здароўя небяспецы, бо людзі гэта самая галоўная каштоўнасць, што ў нас ёсць. Калі ўлады не думаюць пра іх, то ўсё ж такі дэмсілы павінны пра іх думаць. Зрэшты, на гэтым тыдні у мяне ў эфіры быў Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», і ён сказаў адкрыта пра правал кампаніі «Яся гаспадара». Давайте паслухаем. Беда ў тым, што штабы дэмакратычных сіл спазняюцца. Гэта ідэя, я памятаю, яшчэ на пачатку мінулага месяца была пракламаваная, але вось болей за месяц нейкіх такіх рухаў актыўных не было. Наколькі я разумею, толькі цяпер раскрутка гэтага «Яся гаспадара» пачалася, тут ужо 2 тыдні да выбараў, улічваючы тое, што рэжым адсякае беларусаў унутры краіны ад незалежных медыяў, ад усіх сайтаў, якія яны лічаць экстрэмісткамі. Я думаю, што большасць беларусаў можа нават не паспець даведацца пра гэтага кандыдата. Вось такое меркаванне, спадару Алесь, як вы бачыце, ці дэмсілы дастаткова зрабілі, каб інфармаваць у гэтую кампанію беларусаў і таксама прапанаваць альтэрнатыву, бо выбары ў каардынацыйную раду, магчыма, адбудуцца ў траўні, якія меліся быць альтэрнатывай гэтым гэтак званым парламенцкім выбарам. Складана тут даваць ацэнкі. Відавочна, што магчымасці камунікавання з Беларусю з-за мяжы яны абмежаваныя. Так, з гэтага трэба таксама зыходзіць. Ну і зноў жа прапановаць якіясьці рэцэпты, не да канца адчуваючы настрой людзей, гэта таксама складана. Зразумела, што унутры Беларусі камунікацыйна дамінуе рэжымная прапаганда, расійская прапаганда. Тыя, хто хочуць атрымліваць інфармацыю, шукайце, прызнаемся шчыра, наўрад ці гэта 50% людзей. Я думаю, што яны ў той ці іншай ступені праінфармаваныя. Калі мы кажам пра мэты такой кампаніі, то значыць мусіць быць адна з мэтаў мусіць быць мабілізацыя. Мабілізацыя дзеля чаго? Магчыма, ведаеце, калі такая безвыходнасць, я так недавно чытаў, што у Гонконзе, так, дзе там таксама такі ж самы таталітарызм, як у нас, амаль што таталітарызм, палітычна ўжо нічога не выйграеш, сваіх выбары адбываюцца хутчэй за ўсё так, як у нас, яўка 27%. Так, то бок людзі разумеюць, што няма сэнсу хадзіць. І гэта вельмі важны паказчык. То бок у дадзеным выпадку прапановаць, казаць, што мусіць быць велізарная кампанія па інфармаванні і так далей, значыць, што на выхадзе гэтай кампаніі? Сёння ёсць іншыя выклікі, якія вельмі важныя. Я думаю, што і для людзей унутры Беларусі выбары, гэта так званая выбарчая кампанія, яна праходзіць дзесьці так вельмі далёка за вялікім
яны думаюць пра канкрэтныя рэчы, і мы ведаем, што нават у тыя часы, пра якія я згадаў, калі я ўдзельнічаў, што мог такія рэчы дазволіць там ж паспрабаваць канцэрт зарганізаваць, на мосце стаяць са сцягамі і так далей. У тыя часы нават у рэжыма заўсёды гэта было як так званая спецаперацыя. Зараз гэта сапраўды дэ-факта ў Беларусі ваенны рэжым. Так? Вайсковая аперацыя зараз. Так, вайсковая, так? Ну, все адно там асноўную ролю граюць міліцыянты і гэта самыя гэбэшнікі, унутраныя, так бы мовіць, войскі. І тая армія, якая змагаецца супраць уласнага народу, а не тая, якая бароніць знешніх ворагаў. Так вось, тут я, так бы мовіць, не моцна крытыкаваў, скажем, дэмакратычныя сілы, што вось, маўляў, штосьці не дарабілі. Абмежаваныя магчымасці, ёсць іншыя выклікі. Відавочна было б добра, і тут я згодны, што калі б была іншая паралельная асіметрычная інфармацыйная кампанія, каб паказаць сапраўды, як можна праводзіць кампанію, як можна лічыць галасы, і што ёсць вартыя даверу прадстаўнікі беларусаў, якія знаходзяцца, ну хай нават і за мяжой, калі тым, хто ў Беларусі галасаваць небяспечна, то хаця б... Ці ў такой сітуацыі удасца зацікавіць апозіцыйным сілам у той жа каардынацыйнай радзе сваімі выбарамі, як вы гэта бачыце? Я, вы бачите, хочу додать, да, я на пытанне адкажу. Раней былі міліцыянты і назіральнікі ў гэтых выбарах, без выбарах, потому что няма кандидатаў. Зараз не только міліцыянты, у іх красные кнопки, у них вагнеровцы будут задействованы, губопики, какие-то спецподразделения, то это войсковая операция, и нема выборов. То есть об чым информировать общество, да, калі казаць по-расейску, да, ну, об чым? Ну, нема кандидатов. Рабіць свае выбары, магчыма, ў гэтай сітуацыі трэба было. Таму у меня было вельмі спадзяванне на гэты карцыны савет, што іх прызналі Амерыка, прызнаў Еўросаюз, яны прадстаўнікі дэмсіл, што яны ўсё зробяць. У іх паўнамоцтва скончыліся, да, але яны все працягнулі гэтае паўнамоцтва. Выбары павінны былі, мы павінны былі паказаць беларусам, якія там на радзіме засталіся, што вось, браткі, сёстры, паглядзіце, што такое сапраўдныя выбары, што вось кандидаты, вось яны праводзяць онлайн свае стрымы, яны спрачаюцца аб... Ніякіх размоў няма. Яны спрачаюцца, гэта дакладна. Секреты. Гэта ёсць. Свой мне падабаецца, нас этого КСа павыганялі, выбараў няма, потом некія там гендерныя, гэтыя не гендерныя, некія партыйныя спіски, самовылучэнцаў выкідаюць, сейчас их там с американских этих списков выкидать будут, карцыную ту раду, бо демократия там пакуль не пахне, на жаль. То есть вот аб гэтым мы павінны былі інфармаваць беларусаў, што вось есть коордынацыйная рада, але пшик, ну, що маємо, то маємо. На мою думку, Координаційна рада мусила стаць той пляцоўкай, якая дапамагла бы нашим беларусам вучыцца парламентарызму. І гэты парламентарызм, як, напрыклад, 100 гадоў таму назад, першы выбар у Сейм Польшчы, паказаў бы, вось нашы кандыдаты ў дэпутаты, то бок у Сейм, у Сенат, а вось сённяшнія часы гэта ў Координаційную раду, якія палітычныя праграмы яны прапануюць, да? І тое, што мы не абмяркоўвалі раней, а паглядзіце, колькі сёння палітызаваных беларусаў выехала за мяжу. Колькі? Гэта не то, што дзесяткі, гэта сотні тысяч беларусаў. І я лічу, што грэх, проста грэх, не выкарыстаць гэтую сітуацыю, каб дапамагчы гэтым беларусам не толькі проста прагаласаваць, а падыскутаваць, паразважаць, параўнаць, хто такія кансерватары, лібералы, сацыял-дэмакраты, хрысціянскія дэмакраты. Сёння мы праходзім палітычную школу за мяжой. Можа, атрымаецца ўсё ж такі вярнуць гэтую зацікаўленасць да каардынацыйнай рады, перахапіць павестку, ці ўжо пасля лукашэнкаўскіх выбараў будзе позна? Жыццё ніколі не скончваецца. Это раз. Другое, ёсць, можна казаць шырэй, што дзеля таго, каб пазбавіцца рэжыма, мусіць быць шырокі нацыянальна-вызвольны рух. Мы на самым пачатку яго фармавання, любыя аспекты гэтага важныя, таксама будаванне легітымных структураў гэтага нацыянальна-вызвольнага руху, але ёсць таксама важныя рэчы, звязаныя і з адукацыяй, звязаныя і з узаемнай абаронай, звязаныя таксама з камунікаваннем на асабістым, на інстытуцыйным якімсьці ўзроўні, праз арганізацыі з тымі людзьмі, якія засталіся на, так бы мовіць, вялікай зямлі ў нас дома ў Беларусі, бо гэта вельмі важна. І па сутнасці на тых, хто выехаў, нашмат большая адказнасць, паколькі як мы зможам скарыстаць
усе з тых магчымасцяў, што у нас ёсць, мы не жывем у сітуацыі тэрора, страху, у якім жывуць зараз нашыя суайчыннікі, аднадумцы, і мы таксама можам карыстацца з магчымасцями рынкавай эканомікі дзеля таго, каб дапамагаць беларусам, якія знаходзяцца там. І з аглядкай на іх перадусім, бо яны самае галоўнае. Дзякуй, спадарства, за гэтую размову. Алесь Лагвінец, Мікалай Маслоўскі, Еўген Дудкін, кандыдаты на парламенцкіх выбарах 2016-2019. Дзякуй за гэтую размову.